Абышлося. Усе дзеці, якія з вострай кішычнай інфекцыі трапілі ў шпіталі ў Бабруйску, выпісаныя. Прапанова моцнага ліста Зеленска Пуціну з запрашэннем сустрэцца з Амнасам і скончыць урэшце вайну. І чарговая армянская плявуха Лукашэнку. Пятніца, 5 чэрвеня, 19 гадзіна. Аб'ектыў. Я Валерий Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Міністэрства аховы здароўя Беларусі паведамляе пра выпіску з больніцы ў Барысава ўсіх дзяцей, шпіталізаваных з вострай кішачнай інфекцыяй. Агулам па медычную дапамогу з 2 до 3 чэрвеня звярнуліся 30 маленькіх пацыентаў з 11 дзіцячых садкоў гораду. 27 з іх шпіталізавалі, яны скардзіліся на шматразовыя ваніты, боль у жываце і слабасць. Узрост дзяцей ад 2 гадоў 8 месяцаў да 8 гадоў. Пры гэтым падобныя здарэнні фіксуюць і ў іншых гарадах Менскай вобласці, Салігорску і Любані. Для высвятлення прычынаў захворвання санітарна-эпідэміялагічная служба праводзіць расследаванне. Сваё правяранне на даручэнні Генеральнай пракуратуры ладзіць і следчы камітэт, заведзеная крымінальная справа. Таксама па ўсёй краіне прыпынілі рэалізацыю прадукцыі, якая магла стацца першай крыніцай інцыдэнту. У бацькоўскіх чатах разважаюць, што прычынай атручэння мог быць біфідзін, кісламалочны напой, які пілі дзеці. Або кішачны вірус. Чаму ж санслужба не спяшаецца агучыць крыніцу атручэння, мы спыталі у сямейнай лекаркі Майи Циракуловой. Им сначала нужно установить, действительно ли подозреваемый продукт вызвал вот эту симптоматику. Но это не так легко. Нужно сначала провести лабораторные исследования, выяснить, что именно привело к такому состоянию детей. Потом им нужно собрать всю статистику, в каких учреждениях использовался ли именно этот продукт. Выявить в источники, в сохранившихся упаковках на месте существовал ли там какой-то токсин, причина заболевания. В случае, если это действительно токсикоинфекция от Staphylococcus aureus, у нее не бывает каких-то длительных последствий. Напярэдадні прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі апублікаваў адкрыты ліст да Владзіміра Пуціна. У ім ён прапанаваў асабістую сустрэчу і наўпроставыя перамовы паміж Кіевам і Масквою на нейтральнай тэрыторыі дзеля спынення вайны. Адказ не прымусіў сябе чакаць доўга. Пуцін адзначыў, што не бачыць сэнсу ў наўпроставых перамовах на дадзеным этапе, а сам ліст ад украінскага лідара назваў хамскім. Уладзіслаў Корсак падрабязней. У сваім адкрытым лісце Зеленскі нагадвае Пуціну, што той правёў амаль палову свайго кіравання ў вайне супраць Украіны, ды падкрэслівае, вайна ўжо даўно выйшла за межы украінскай тэрыторыі. Зеленский в своем письме говорит, что, послушайте, реальная линия соприкосновения сейчас проходит в Петербурге, в Москве, в многочисленных российских НПЗ в глубине российской территории. То есть реальная линия соприкосновения сейчас там, куда достают наши дроны. Прэзідэнт Украіны піша пра ўсё большыя бюджэтныя выдаткі Расіі на вайну, рост цэнаў, дэфіцыт і неабходнасць здзяйсняць новыя мабілізацыйныя захады. Так, вы дагэтуль можаце прымушаць расейцаў так існаваць, але вашы рэсурсы істотна скарачаюцца. Вам не стае грошай палітычнай сілы, каб і далей купляць лаяльнасць расейцаў, як вы рабілі гэта 26 гадоў. Мы будзем рабіць усё, каб свет пра гэта паклапаціўся. Як вы самі кажаце, трэба ўсё падлічыць. Падлічыць можна, напрыклад, страты расійскай арміі ва ўкраіне. Паводле ацэнак заходніх аналітычных цэнтраў і выведак, цягам месяца ва ўкраіне гінуць і атрымліваюць цяжкія раненні ў сярэднім больш за 30 000 расійскіх салдатаў. За апошнія месяцы лінія фронту амаль не змянялася. Пуцін жа, падаецца, жыве ў нейкай сваёй рэальнасці. За последнее время, повторяю, почти 2500 квадратных километров перешло под контроль российской армии. 2440 тысяч. 2440
сотен квадратных километров. Украіна ж, акрамя дальнабойных удараў, актыўна пашырае так званыя мідл-страйкі, то бок удары на сярэднюю адлегласць, якія эфектыўна знішчаюць лагістыку і вайсковыя аб'екты расейцаў на часова акупаваных імі тэрыторыях. Менавіта мідл-страйкі справакавалі паліўны крызіс у анексаваным Крыме. Мне кажется, Владимир Путин разговаривает в большей степени сам с собой. Он читает вот эти вот цифры про рост промышленного роста, рост готовых металлических изделий, это ракеты и беспилотники, рассказывает о том, как Россия движется в некоторое будущее. Именно некоторые, потому что все вокруг прекрасно понимают, что никакого образа будущего развития страны ни у Путина, ни у администрации президента нет. Узгадвае ў сваім лісце да Пуціна Владзімір Зеленскі і нашу краіну. Маўляў, украінскай выведцы вядома пра разгляд Крамлём планаў вайны на наступныя 2 гады, а таксама пра жаданне Пуціна уцягнуць яшчэ больш у гэтую вайну Беларусь. Асноўныя прапановы Кіева тыя ж, што і гучалі падчас ранейшых перамоваў паміж бакамі. Гэта поўнае спыненне вагню на час перамоваў, абмен палоннымі паводле формулы ўсіх на ўсіх, вяртанне цывільных і дзяцей дадому, а таксама сустрэча лідараў на нейтральнай тэрыторыі. Калі вы асабіста ў сваіх думках не прыйдзеце да ідэі, што гэтую вайну час завяршаць, Украіна працягне змагацца за сваё існаванне. У нас будуць тыя, хто нас падтрымае. Але і вам давядзецца значна больш змагацца за вашае існаванне. Не Расіі, а вашае асабістае. І гэта не пагроза ад мяне ці Украіны. Гэта факты расійскай гісторыі, якія вы добра ведаеце. Калі Расія стамляецца, адбываюцца змены. Паводле эксперта Александра Астрова, лист Зеленскага можа быць сігналам у тым ліку расійскім элітам. Зеленский подчеркнул еще одну мысль. Он сказал, что, слушайте, России не угрожают ни Украина, ни НАТО. Главная угроза России внутри России. Можа тут быць і дыпламатычная гульня для Захаду, найперш для Трампа. Кіеў дэманструе, што менавіта Украіна прапануе канкрэтныя механізмы міру. Тады як Масква працягвае настойваць на сваіх ранейшых патрабаваннях, ды ўсё паўтарае мантры пра так званы дух Энкарэджу, фактычна патрабуе аддаць без бою тэрыторыі, якія Крэмль абвясціў сваімі. Адзіны адказ, які заўсёды мы бачым у Маскве на нейкія прапановы Кіева, гэта заўсёды удары іскандерамі і гэтак далей. Яны зараз разглядаюць сцэнар перамогі, гэта не праз перамогу на фронте, а праз калапс знутры. Рэакцыя Крамля на ліст пакуль застаецца стрыманай. Пуцінскі прэс-сакратар Дмітрый Пяскоў заявіў, што расійскаму прэзідэнту, маўляў, ужо паведамілі пра ліст Зеленскага, цытата, з просьбаю беспасярэдніх перамоваў. Владзіслаў Корсак, Белсат. У Фаніполі на складзе нафтапрадуктаў прайшлі маштабныя тактычна-спецыяльныя вучэнні. Ратавальнікі і персанал адпрацавалі тушэнне пажару ў выпадку атакі беспілотніка. Фаніпольская нафтабаза найбуйнейшая ў Беларусі. Склад змяшчае 86 тысяч кубаметраў паліва у 30 рэзервуарах. Інфраструктура мае помпавыя станцыі і чыгуначную эстакаду на 30 цыстэрнаў і абсталяваная сучаснымі сістэмамі пажаратушэння з падачаю пены знізу рэзервуараў. Аднак асноўным чыннікам бяспекі нафтабазы называюць гатовасць персаналу да дзеянняў пры надзвычайнай сітуацыі. Выпадкі з залётамі дронаў у Беларусі сталіся значна часцейшыя. Толькі за апошнія месяцы зафіксаваны як мінімум 4 падзенні беспілотнікаў на Магілёўшчыне, Меншыне і двойчы на Віцебшчыне. Афіцыйна паведамілі толькі пра адзін з гэтых выпадкаў. У той самы час у Савеце бяспекі Беларусі сцвярджаюць, што паветраную прастору краіны амаль штодня парушаюць украінскія беспілотнікі. Толькі за адзін тыдзень траўня нібыта было зафіксавана 116 гэткіх пралётаў. Беларускія чыноўнікі на Петербургскім эканамічным форуме пахваліліся шматлікімі кантрактамі на пастаўку тэхнікі і новымі дамовамі з Расіяй, якія, паводле іх словаў, дазволяць развіваць прамысловую кааперацыю ў вытворчасці аўтамабіляў. Але яшчэ не паспеў высахнуць атрамант подпісаў у Петербургу, як Лукашенко падпісаў указ, што адкрывае доступ на беларускі рынак для замежных цяжкавікоў. Чаму дыктатар, па сутнасці, уласнаручна забівае адзін з галоўных брэндаў краіны, высвятляў Зміцер Смак.
На выставе петербургскага форуму Россия яскравымі стэндамі даводзіла гасцям, што можа імпартазамясціць хоць які тавар. Вось толькі трансформер, што нейкім чынам прабраўся сюды з чужынскай заходняй культуры, раптам расказаў праўду. Не импортозаместились еще бренды на земле русской. Калі не імпартазамясціліся, то абавязкова імпартазамесцяцца, пераконвалі за круглым сталом беларускія і расійскія чыноўнікі. Маўляў, адмена падатку на дададзеную вартасць і раўнапраўны ўдзел беларусаў у тэндерах дазволіць нават пастаўляць разам тэхніку на экспарт. Але пакуль яны ў цесным коле выходзілі з аблогі імпарту, Лукашенко адчыніў вароты для колаў замежных. Сваім указам ён адмяніў утылізацыйны збор для імпартных грузавікоў. Указ накіраваны на стварэнне дадатковых умоў для абнаўлення беларускімі аўтаперавозчыкамі парка транспартных сродкаў. То бок гаворка не тое, каб аб продажы сваіх грузавікоў на экспарт, нават уласны рынок аддаецца замежным машынам. Гэта пры тым, што славуты МАЗ і без таго не надта ўпэўнена трымаецца на экспартнай дарозе. Амаль усе нашыя грузавікі прадаюцца ў Расею. У 2019-м, калі менскі завод мог вольна купляць дэталі на захадзе, ён цалкам прайграў расійскі рынок заходнім брэндам і скаціўся ажно на 7-е месца. Новый сидельный тягач МАЗ. А это у нас что, холодильник? Да, смотрите, холодильник. Пасля таго, як выбухнула вайна ва ўкраіне, Вольвы, Маны і Мерседесы з'ехалі з краіны агрэсара. І здавалася, беларускія МАЗы зараз зоймуць іх месца, але заехалі ў экспартную нішу кітайцы. Паводле леташніх вынікаў, менавіта іхныя брэнды ў топе продажаў. На першым месцы КамАЗ, які таксама збіраюць з кітайскіх складнікаў. МАЗ фармальна выехаў на 5-е месца, і беларускія чыноўнікі хваляцца гэтым, але ў лічбах беларускіх грузавікоў цяпер прадаюць нават менш, чым да вайны. І абмежаваная колькасць спецыялістаў, ім больш грошай прапануюць у Расіі, каб яны там рабілі штось, чым у Беларусі. Таксама менеджмент, калі там больш-менш бізнесоўцы ў Расіі, там, больш-менш бізнесоўцы, але часцей больш, чым у Беларусі. Нягледзячы на рэгулярныя візіты Лукашэнкі і абяцанне падтрымкі, за апошнія 10 гадоў МАЗ скараціў амаль 10 000 працаўнікоў. Пры гэтым сцвярджаецца, што прадпрыемства прыносіць нейкі прыбытак, але ўсе лічбы засакрэцілі. Таму эксперты звязваюць з новым указам старыя схемы. Вы памятаеце беларускіх гэтых асьміногаў, беларускія там крэветкі, яны ж таксама беларускія. І, можа, у нас будзе таксама і з гэтымі ўсімі кітайскімі аўтамабілямі. Можа, яны таксама будуць, як на роўверным заводзе мінскім, там яны шыльдачку памянялі. І будзе гэта таксама МАЗ. З улікам таго, што расійскія грузавікі цяпер тысячамі гараць на акупаваных дарогах Украіны, Масква і праўда можа заплюшчыць вочы на паходжанне фураў, абы адправіць на фронт. Тым больш указ дазваляе завозіць у Беларусь нават машыны з адпаведнасцю не самым лепшым экалагічным стандартам. Зміцер Смак, Белсад. Напярэдадні парламенцкіх выбараў Арменія перажывае адзін з галоўных момантаў сучаснай гісторыі. Сувязі з Расіяй слабеюць, але Масква ўсё больш цісне з патрабаваннем абраць усё-таки паміж Крамлём і аб'яднанай Еўропай. І застаецца збоку, на вялікі жаль, і Беларусь. Лукашенко ўсё часцей агучвае наратывы Расіі. Таму працягне Ірына Дарафійчук. Першыя партыі армянскай гародніны і кветак ужо прадаюцца ў краінах еўразвязу. А старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дэр Ляйен абвясціла пра захады падтрымання. Больш за 50 мільёнаў еўра дапамогі і спрошчаны доступ армянскім таварам на еўрапейскі рынак. Гэта адказ аб'яднанай Еўропы на абвешчаную Масквой гандлёвую вайну Ерэвану. Для еўразвязу Арменія адзіны партнёр на паўднёвым Каўказе. Улічваючы тое, што адбываецца ў Грузіі, улічваючы ўнутраную сітуацыю, калі галоўнай альтэрнатывай Пашыняну ёсць прарасійскія сілы, яны не бачаць ніякага іншага выбару. Расія пагражае перагледзець захады падтрымання Арменіі ў рамках Еўразійскага эканамічнага саюзу і двухбаковых пагадненняў, калі Ерэван працягне курс на збліжэнне з еўразвязам. І ў той жа час прыспешвае з рэферэндумам, на якім будуць выбіраць паміж Еўропай ды ЕАЭС. У нас только одна просьба. Сделать это как можно быстрее. И все, у нас никаких претензий. Мы сохраним нормальные отношения с Арменией. По какому бы пути она не приняла решение идти.
Напярэдадні падчас перадвыбарчых дэбатаў на грамадскім тэлебачанні Арменіі Нікол Пашыньян заявіў пра магчымы выхад з АДКБ. «Мы не дазволім, каб Лукашенко зноў стаў нашым гарантам», падкрэсліў дзейны прэм'ер краіны і кандыдат на парламенцкіх выбарах. Арменія замарозіла ўдзел у арганізацыі дамовы калектыўнай бяспекі пасля бяздзейнасці хаўруснікаў падчас канфлікту з Азербайджанам. Больш за тое, Пашыньян абвінаваціў Лукашэнку ў падтрыманні Баку. Гэтым разам кіраўнік Беларусі зноў выступае з крытычнымі заявамі на адрас Еревану. Армянам надо быть очень аккуратными, а народ, чтобы, упаси Господь, не повторить то, что произошло в Украине. Пры гэтым у выкарыстанні крамлёўскіх наратываў Лукашенко пераўзышоў нават Пуціна. Ён адзіны, хто адкрыта крытыкаваў Пашыньяна на саміце ЕАЭС. Остальным сябрам АДКБ, асабліва гэтая сітуацыя ўсё роўна. Яны разумеюць, што ад Арменіі для іх это нічога не залежыць, дадаткова псаваць адносіны з Арменіяй з-за Расіі ім не вельмі хочацца. Вось таму яны і не выказваюцца, а Лукашенко тут адпрацоўвае тое, што яму належыць. Арменія ладзіць сумесныя вучэнні і саміты з заходнімі краінамі, закупляе зброю ў Францыі ды Індыі і падпісвае дакументы пра стратэгічнае партнёрства са Злучанымі Штатамі. Аднак не адмаўляецца цалкам ад супрацы з Расіяй. Апошняй жа гэтага замала. Яна лічыць краіны кшталту Арменіі, тыя краіны, якія ўходзяць у еўразійскую эканамічную прастору, зонай свайго ўплыву і у сэнсе геапалітычнай логікі яны лічаць, што гэтыя краіны мусяць быць разам з Расіяй. Калі яны не разам з Расіяй, то яны адпаведна у такой логіцы імперскага мыслення расійскага яны адразу патрапляюць у стан ворага. Парламенцкія выбары, якія вырашаць далейшы шлях краіны, пройдуць 7 чэрвеня. Раней Reuters паведамляў пра планы Крамля адправіць армянаў з Расіяй для галасавання за апанентаў Пашыньяна, бо з-за мяжы галасаваць нельга. На гэта Ереван прыдумаў свой адказ. Паводле радыё «Спутнік Арменія», грамадзянам дзяржавы, якія прыбываюць з Расіяй, уручаюць позвы для ўдзелу ў вайсковых зборах. Яны пройдуць па 19 чэрвеня. Ірына Дарафейчук, Белсат. У дачыненні да паліталагіні і ўдзельніцы каардынацыйнай рады Аліны Харысавай пройдзе праверка на прадмет ейнай сувязі з КДБ. Прычынай для гэтага стаўся сюжэт у праграме прапагандыста Романа Пратасевіча на так званым дзяржаўным тэлебачанні. Прапагандыста расказаў, што КДБ звязаўся з паліталагіняй пад відам СБУ і прапанаваў супрацу. Тая, маўляў, пагадзілася. Сама Харысава пракаментавала сітуацыю постам у Фейсбуку, дзе расказала, што так званы прадстаўнік СБУ выйшаў з ёю на сувязь год назад, калі яна была ва ўразлівым стане. На жанчыну і ейных сваякоў ціснуў уласна КДБ, пра што ў яе развівалася дэпрэсія і спатрэбілася медыкаментозная тэрапія. Харысава прызнае, што спачатку адказвала на пытанне спецслужбоўца, аднак пазней заблакавала кантакт. Кіраўніка студыі «Зробім архітэкс» Андрэя Макоўска змясцілі ў СІЗА. Паведамленне пра гэта разам з тлумачэннем меркаванай прычыны, якой названая няпоўная выплата падаткаў, з'явілася ў акаунце Макоўскага ў Трэц. Карыстальнікі сацыяльных сетак палічылі допіс падазроным і выказвалі меркаванне, што яго зрабілі спецслужбы. Прытым жонка Андрэя Макоўскага патлумачыла: акаунт вядзе яна, пакуль муж застаецца за кратамі. Сілавікі прыходзілі ў архітэктурнае бюро «Зробім архітэкс» 9 і 10 красавіка. Тады затрымалі 50 працаўнікоў, якіх пазней адпусцілі, а таксама сузаснавальніка студыі Андрэя Макоўскага. Нагодаю для візіту сілавікоў назвалі атрыманне «Зробім архітэкс» няўлічанага прыбытку, ды тое, што фірма, маўляў, нанесла бюджэту шкоду больш як 5 мільёнаў рублёў. У апошні дзень цэнтралізаванага тэставання абітурыенты здавалі іспыты па хіміі, фізіцы, гісторыі Беларусі ў кантэксце ўсесветнай гісторыі і грамадазнаўстве. Адметна, што сёлета за хадою экзаменаў сачылі прадстаўнікі дэпартаменту аховы. Нашей задачей является обеспечение общественного порядка, досмотровые мероприятия, а также оказание помощи абитуриентам и экзаменационной комиссии в случае возникновения нештатных ситуаций.
Адной з прычынаў цікавасці міліцыянтаў магло стаць тое, што некаторыя абітурыенты дасылалі ў тэлеграм-каналы і чаты фота тэставых заданняў і адказы на іх. Паводле дырэктара Рэспубліканскага інстытуту кантролю ведаў Дмітрия Миронова, парушальнікаў знайшлі. Пры гэтым анулявалі вынікі ЦТ аднаго абітурыента. Хлопца з сярэднім балам атэстату вышэйшым за 9 прызналі вінаватым у выкладанні заданняў па матэматыцы падчас правядзення экзамену. Сёння ў свеце адзначаецца міжнародны дзень аховы навакольнага асяроддзя. Сёлета ў Беларусі чыноўнікі і навукоўцы скарысталі гэтую дату, каб звярнуць увагу грамадскасці на незвычайную праблему – сапраўднае нашэсце дзікіх звяроў у населеныя пункты. Чаму дзікая прырода гэтак актыўна ідзе насустрач людзям, распавядзе Андрей Сульжыц. За апошнія тыдні навінавыя стужкі і сацыяльныя сеткі літаральна запаланілі кадры сустрэчаў з дзікімі жывёлінамі ў гарадах і вёсках. Геаграфія візіта ўражвае. Жыхарка Віцебску сутыкнулася з цэлай сям'ёй мядзведзяў па дарозе на лецішча ў вёску Сушчова. Жанчыне давялося тэрмінова разварочвацца і ўцякаць назад у горад. Яшчэ аднаго касалапага заўважылі ўсяго за 25 кіламетраў ад Менску, каля вёсак Сады і Чэрнікі. Видали? Медведь. И что теперь делать, как жить? Калі мядзведзі ў вялікія гарады пакуль заходзіць асцерагаюцца, то ласі, казулі і дзікі шпацыруюць па вуліцах нават сярод белага дня. У Магілёве цэлая сям'я дзікоў пераходзіла дарогу па пешаходным пераходзе. А ў Маладзечні ласі сталі звыклымі ўдзельнікамі дарожнага руху. Чаму лясныя жыхары ўсё часцей прыходзяць да людзей? В процессе урбанизации мы все больше захватываем территории, на которых ранее обитали дикие животные. Города стали для некоторых видов животных местом, где можно непосредственно найти себе еду. Немаловажным фактором также является и увеличение практически в 2 раза численности таких животных, как олени, косули, лоси. Асаблівую трывогу ў грамадстве выклікаюць мядзведзі. Аднак іхнаму з'яўленню паблізу паселішчаў ёсць лагічнае тлумачэнне. Сейчас время такое расселения молодых медведей. Да, то есть они покидают территории своих, родительские территории, уходят искать новые территории, да, то есть и, соответственно, где-то на пути, как Елизавета Владимировна отмечала, могут встретить город, да, заглянуть в него, потому что там вкусно пахнет иногда, да, можно чем-то поживиться. Навукоўцы супакойваюць, за апошнія некалькі гадоў былі зафіксаваны толькі 2 выпадкі нападу мядзведзя на чалавека, адзін з якіх з віны чалавека, якому собіла прыкарміць драпежніка. А гэта адно з галоўных табу. Калі ўсё ж такі сустрэчы пазбегчы не ўдалося, ні ў якім разе нельга панікаваць и спробовать утекать. Достаточно просто громко разговаривать, обозначать себя, что вы находитесь в лесу, и животное, поверьте, у него слух гораздо лучше, чем у нас, она слышит. Даже находясь рядом, тот же самый медведь может уходит в сторону, ему встреча с человеком не нужна. Конфликтные ситуации или вот такие опасные ситуации происходят тогда, когда человек неожиданно возникает перед крупным хищником. У самих населеных пунктах для драпежнікаў і капытных няма натуральных ворагаў. Тым не менш, яны могуць праяўляць агрэсію і пераносіць небяспечныя хваробы, у першую чаргу шаленства. Найбольш праблемаў для мясцовых жыхароў ствараюць лісы і янотападобныя сабакі. Таму, калі вы пабачылі дзікага звера ў горадзе, адразу набірайце МНС ці міліцыю і не спрабуйце ісці з ім на кантакт. Андрей Сульжыц, Белсат. Сёння ў цэнтры Варшавы быў на рыбе перад працаю, таксама сустрэў дзіка, нікуды не тэлефанаваў, але не падыходзіў таксама блізка. Зматаў вуды і на працу. Добра, в аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую сёння правядзем мы разам з Віталем Бабіным. Вітаю. Вітаю, спадарства. Нікол Пашынян рэзка выказаўся на адрес Лукашэнкі ў чарговы раз. За некалькі дзён да выбараў у Арменіі аналізуем сітуацыю разам з Рубэнам Меграбянам, а таксама прыглядаемся да адкрытага ліста Владзіміра Зеленскага Пуціну, які ўжо ахарактарызавалі як ультыматум Крамлю. Запрашаем. Ну і запрашаем таксама далучацца да нашага апытання. Трошкі гумару, а можа і не гумару. Праз момант.
Вітаем у студыі Белсат. Валера Руселік, Віталь Бабін. І адразу запытанне. Я адразу запытанне, я паспеў якраз прагаласаваць, каб паглядзець, як людзі галасуюць. Ну, цікава ж, бо пытанне сёння ого-го. І што там? Слухай, ну вось пытанне-то ў нас якое? Вось Лукашенко не любіць Пашыняна, ну, іх это такое ўзаемная пікіроўка, вось это пастаянна адбываецца. Чаму? І вот задаемся такім пытаннем, ёсць некалькі варыянтаў адказу, калі пасуе, галасуйце Бо Пашынян не любіць Лукашенку. Ну, У гэта... нас ёсць такі варыянт? Добра, пра это... Добра. Лукашенко не любіць Пашыняна, бо той Пашынян апозіцыянер і журналіст. Ёсць варыянт, што, ну, таму што Пашынян не любіць Пуціна. Як же ж так? Вось. Таксама ёсць варыянт, што ну, папросту Лукашенко ввогуле нікога не любіць. Это на гэты момант самы папулярны адказ. Ну і таксама ёсць такі варыянт, папросту Пашынян хоча ў Еўропу, а Лукашенко такіх таксама не надта любіць, калі ласка гаспадарства. Галасуйце. Лукашенко хоча ў Нью-Йорк, хутчэй за ўсё, пакуль што застаецца ў абдымках з Владзімірам Пуціным. Ну а мы пакуль прыглядаемся да утварэння, якое аб'ядноўвае у тым ліку Пуціна, Лукашенко, ну і пакуль што прэм'ера Пашыняна, вырашым і выйдзем. Гэтак пра магчымы далейшы лёс Арменіі ў АДКБ выказаўся прэм'ер-міністр краіны Нікол Пашынян падчас перадвыбарчых дэбатаў. Палітык падкрэсліў, што Ерэван самастойна вызначыць свой вонкава-палітычны курс без замежнага ўмяшання. Ну і узгадаў кіраўнік ураду і Лукашенку. Маўляў, Арменія больш не дазволіць таму быць гарантам яе бяспекі. Да дні выбараў Ерэван пайшоў на аператыўныя захады. Вайскова-абавязаным грамадзянам Арменіі, якія прыбываюць у краіну з Расіі, проста ў аэрапорце і на мяжы пачалі выдаваць позвы на 25-дзённыя вайсковыя зборы, піша выданне РИА Новости. За адмену пагражае крымінальная адказнасць. У канцы траўня агенцтва Reuters паведамляла, што Масква спрабуе арганізаваць прыезд у Арменію да 100 000 лаяльных ёй грамадзянаў дзеля галасавання супраць Пашыняна. Аднак цяпер ва ўрадзе адзначылі, што позвы выдаюць таксама грамадзянам, якія прыбываюць з іншых краінаў, напрыклад, Францыі ці ЗША. Вырашальнае галасаванне на парламенцкіх выбарах у Арменіі пройдзе ўжо ў гэтую нядзелю, 7 чэрвеня. Лідарам гонкі застаецца кіраўнічая партыя «Грамадзянская дамова» Нікола Пашыняна. Апозіцыйныя блокі, на якія робіць стаўку Крэмль, істотна саступаюць. Да нашага эфіру далучаецца віцэ-старшыня партыі «Дзеля рэспублікі» Рубен Меграбян, а таксама эксперт Армянскага інстытуту міжнародных стасункаў бяспекі. Добрый вечер, Рубен. Добрый вечер. Приветствую вас. Спасибо за приглашение. Вам спасибо, что нашли время к нам присоединиться. Ну вот у нас слаживается впечатление, что Никол Пашинян про Лукашенко говорит чаще, чем мы говорим про него на Белсате. Фактически главный антагонист Пашиняна на этих выборах стал Лукашенко. Вот почти в каждой предвыборном выступлении он про него вспоминает. И фактически складывается впечатление, что свою предвыборную программу он отчасти строит на противопоставлении Лукашенку. Или все же это такой человек для битья вместо Путина? На ваш взгляд, что происходит? Ну, вы привели несколько опций через союз «или». Тогда как здесь нужно просто вставить союз «и». Потому что здесь все имеет место быть. Говоря о Лукашенке, это вот та армянская поговорка, что говори дочке так, чтобы еще и услышала невеста. Да, говоря о Лукашенке, Пашинян имеет в виду также и Путина, потому что выборы 26 года проходят, вся эта предвыборная кампания на фоне беспрецедентной конфронтации с режимом Путина. Фактически Путин себя считает участником избирательной кампании в Армении. Во-вторых, Путин считает, что он имеет право влиять на волю избирателей. И весь этот инструментарий, который использует Россия, направлен на то, чтобы подавить волю среднестатистического гражданина Армении и подчинить его интересам Кремля.
Они нам прямо указывают, что для них желательно, что для них нежелательно, что должна делать Армения, что Армения не должна делать. Ну, учитывая ту определенную скованность и в основном по экономическим причинам, которую испытывает власть Армении в силу инерционных причин, Пашинян называет имя Лукашенко часто и чаще, чем имя Путина. Тогда как мы единственная партия, которая считаем главной угрозой армянской государственности вот этого военного преступника по фамилии Путин и все его банды, которые там сидят в Кремле и диктуют своим соседям, что им можно, а что им нельзя. И, кстати, война против Украины, она как раз и про это. И Путин так доигрался до взрывов в его родном городе. И это только начало. Мы это видим, и мы полны решимости отстаивать свою независимость, свой суверенитет. И мы после 1000 лет отсутствия государственности и ее восстановления не намерены бросать наше государство под его кровавые сапоги. И с этим Путину придется считаться. И как Лукашенко считал, что нам некуда деться, это тот случай, когда он ошибается, и это именно Путину некуда деться, кроме как считаться с этим обстоятельством и с этим фактом, с волей граждан Армении. Рубин, но также можно сказать, и Лукашенку некуда деться, кроме как в объятия своего вот этого низкорослого друга. Скажите, а можем мы еще одно «и» вместо «или» добавить к портрету Лукашенко, что он на постсоветском пространстве стал уже таким, общепризнанным пугалом, когда вот на примере Лукашенко можно показать и доступно объяснить своему народу, что ждет страну, если полностью попасть, лечь под Кремль? Безусловно, это так, потому что за все время это более чем 30-летнего правления Лукашенко переродился в некое гротескное, но тем не менее кровавое подобие минского гауляйтера периода оккупации в годы Второй мировой войны, когда Беларусь была оккупирована нацистами и сейчас функционально. Лукашенко делает то же самое, просто здесь в роли нацистской Германии, путинская Россия. Скажите, вот Именно когда мы... так, потому что... Да-да. Да, вот когда мы вернемся к недавним высказываниям Лукашенко и к Казахстану, да, где он, зачем-то ему потребовалось, его ж никто за язык не тянул, угрожать Армении войной, как и в Украине, фактически повторив вот этот нарратив путинский. Да. Мы фактически имеем дело не с руководителем независимого государства, а с пресс-секретарем соседнего государства. Однажды в эфире я назвал Лукашенко Марией Захаровой с усами. И это не так уж и далеко от истины. Да. Да, кстати, давайте послушаем Марию Захарову, которая выказалась аккурат про сближение Еревану и Еврозвязу. Россия как раз сама задает вопросы тем политическим силам в Армении, которые заявляют о каких-то там, нововведениях, новаторстве в курсе. Это мы интересуемся, это мы спрашиваем. Скажите, пожалуйста, не могли бы вы уточнить, а что конкретно вы имеете в виду, когда говорите о том, что ваши устремления связаны с Европейским Союзом, но при этом вы никому ничего толком не скажете, а потом когда-то, когда почувствуете, вот тогда сообщите. Вы меня, конечно, извините. Вы бы с такой девушкой стали встречаться? Рубен, такой вопрос. Есть ли в Армении, в обществе, а также в политикуме консенсус по отношению к России, в оценках отношения Кремля к
Армении, к стремлению к независимости, к стремлению самим решать свою судьбу? Или есть какая-то угроза раскола, противостояния? Как вы бы оценили состояние Армении, вот, в котором она подходит к этим выборам? Ну, Россия всячески постаралась добиться того, чтобы в Армении пришло понимание и доминировало понимание того, что Россия просто не считает Армению государством. Россия считает Армению такой временно потерянной по недоразумению территорией, а вот день выборов 7 июня возможностью эту потерю себе вернуть. И Россия предпринимает усилия именно в этой логике. И это диктует, естественно, необходимость всячески этому всему противостоять. И мы будем противостоять, сколько бы там ни хихикала госпожа Захарова или там другая Захарова, но с усами. Вот примерно так. Рубин, как вы думаете, есть ли какие-то сценарии, какие-то приготовленные сюрпризы у Кремля на выборы, которые должны состояться уже послезавтра? Да, скорее всего, это могут быть такие тщательно выверенные, крайне злокачественные и токсичные фейки. Могут быть выброшены в информационное пространство. Это могут быть акты дискурсивного давления на Ереван и на армянского избирателя от разных там говорящих голов или ртов. Это могут быть новые акты торговой войны против Армении. Кстати, у нас есть уже целый набор товарных групп, по которым фактически Россия объявила нам эмбарго для армянского экспорта. Да, Россия может играть на нанесение краткосрочного ущерба Армении и тем самым попытаться запугать армянского обывателя. Но мы должны также понимать, что вот нанесение краткосрочного ущерба в среднесрочной перспективе это для России стратегически является уже таким самоубийством. Это переход всех точек невозврата. Понятно, что Армения будет держать удар, причем в кооперации со странами единомышленниками, с которыми мы зафиксировали единство целей, интересов и ценностей. И обратите внимание, ни один из этих параметров не про Россию. Да? И понятно, что обратного хода не будет. Эта паста обратно в тюбик не войдет. Конечно, мы хотели бы, чтобы этот процесс в такой бесшоковой, бесконфликтной логике шел бы более растянутом по времени периоде. Но Россия делает все, чтобы у нас суббота наступила раньше пятницы. Ну что ж, Рубен, мы готовы принять и этот вызов тоже. Рубен, вот на фоне угроз, прежде всего, в первую очередь от Кремля идут угрозы вот этого эмбарго, торговых войн. Мы видим некоторую помощь от европейских стран, часть экспорта армянского пошла в европейские страны. Как вы оцениваете, это достаточная помощь, плюс та, которая обещана, помощи Армении от Евросоюза, или это скорее все-таки символическое, и на первых порах хотя бы придется рассчитывать на свои силы, возможно, силы кого-то из соседей, не России? Ну, смотрите, речь идет ведь не только о Европейском Союзе. Есть информация о том, что и Украина намерена открыть свои рынки по разным товарным группам для армянского экспорта. В конце концов, Армения не великая держава. У нас экономика
величиной в экономику, ну, такого среднеевропейского города, да, если так посмотреть. Это там даже не заметят, если откроют рынки. Рынки открыла Канада, Великобритания. Ведутся интенсивные переговоры с Соединенными Штатами. Наши соседи, Грузия, также фактически высказала свою солидарность с Арменией. У нас есть хорошие возможности и по Казахстану. Здесь еще и параллельно, как вы знаете, идет процесс нормализации отношений с Турцией и Азербайджаном. Постепенное снятие блокады, в которой Армения находилась в течение последних десятилетий. Это все комплексный процесс. Теперь, то, что вот после разговора Марты Кос и нашего министра иностранных дел Арата Мирзояна, а затем после переговоров Никола Пашиняна с Урсулой фон дер Ляйен, Европейский Союз, во-первых, высказал свою безоговорочную солидарность с Арменией, назвав российскую политику неприемлемой. Приняты краткосрочные меры, ну, так, в логике пожаротушения, и Армении выделены деньги на субсидирование логических расходов, а также возмещение, ну, определенного ущерба производителям сельхозпродукции. Но это на краткосрочный период. А вот в 20-х числах июня на своем очередном заседании стран-членов Европейского Союза будет принята уже более комплексная программа по переориентированию армянского экспорта в сторону Европейского Союза. Ну и, как я сказал, есть такой процесс и с Канадой, и с Соединенными Штатами, и с Соединенным Королевством. Да, мы будем работать. Ну и с соседями тоже. Да. Да, будем обязательно, конечно же, в первую очередь следить за теми, как пройдут эти выборы, насколько Россия попытается вмешаться в эти внутренние процессы армянские. Вам спасибо огромное за этот разговор, за эту встречу. Мы, конечно, желаем победы во всех смыслах армянскому народу. Был у вас в Армении, всегда вспоминаю с теплотой. Отличная страна, прекрасный народ. Спасибо большое вам и за разговор, и будем еще в контакте. Живе Беларусь! Живи вечно! Рубен Макребян, вице-старшиня партии «Делия Республики», был нашим гостем. У нас наступна тема, знову замежная тема. Выбор за вами, досить войны. З таким закликом президент України Володимир Зеленський звернувся у адкритым лісце да Владимира Путіна. Украінскі лідар прапанаваў асабістую сустрэчу на нейтральнай тэрыторыі, каб завяршыць вайну. Ну і ён запэўніў, што Кіеў гатовы да поўнага спынення вагню, пакуль будуць ісці перамовы. Тэкст дакументу апублікаваны на афіцыйным сайце Офісу прэзідэнта Украіны. Владимир Зеленский у своим листе пишет про все большие бюджетные выдатки России на войну, рост ценаў, дефицит и необходимость уводить новые мобилизационные заходы. Президент Украины спасылаецца на звесткі-выведкі наконт планаў Крамля, ды ўзгадвае нашу Украину. Мы бачылі выведныя дакументы, якія сведчаць, што вы цяпер разглядаеце планы вядзення вайны таксама на 2027 і 2028 гады. Мы таксама ведаем, што вы спадзяецеся, што балістычныя ракеты зробяць для вас тое, чаго не здолела зрабіць усё астатняе. Вы хочаце яшчэ больш уцягнуць у вайну Беларусь. І цяпер мы вымушаныя рыхтавацца яшчэ і да гэтага. Што да завяршэння вайны, то асноўныя прапановы Кіева засталіся нязменнымі з ранейшых перамоваў паміж бакамі. Гэта поўнае спыненне вагню на час дыялогу, абмен палоннымі паводле формулы ўсіх на ўсіх, вяртанне цывільных і дзяцей дадому, а таксама сустрэча лідараў на нейтральнай тэрыторыі. Палітолог і прафесар Кіеўскага нацыянальнага універсітэта Пятро Ялышчук з намі на відэасувязі. Спадара Пятро, добрый вечар, дзякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечер.
Як вы ацэньваеце гэты зварот да Пуціна, на што б вы звярнулі ўвагу ў першую чаргу? Ну, там багато чого є такого цікавого. Ну, зрозуміло, що це якби, я думаю, така собі когнітивна боротьба, когнітивна війна за володіння самим, скажімо так, поняттям мир. От хто, як то кажуть, цим поняттям володіє і хто тримає ініціативу в питаннях просування цього самого миру. Тому що росіяни, вони якби продовжують маніпулювати довкола цієї теми. Тобто от постійно кажуть, що от там Україна повинна зробити якісь кроки для досягнення миру. Значить, ми нібито готові, а от Україна повинна зробити якісь кроки, Зеленський повинен зробити якісь кроки. І під цим де-факто приховується вимога капітуляції. Відповідь на це президент України пропонує зупинити війну тут, зараз, негайно, без будь-яких умов, провести переговори, якщо для цього потрібні переговори в будь-якій нейтральній точці світу. Ну, в принципі, як на мене, подібна позиція в нинішніх умовах виглядає більш адекватною і поміркованою. Припинення вогню без будь-яких умов, проведення переговорів. Ну, зрозуміло, що на адекватні умови Росія не піде, що Путін сьогодні і підтвердив. Ну і це якби чергова демонстрація всім, хто і як хоче миру, хто не хоче. Я думаю, що в цьому полягала головна мета конкретно даного звернення. І наскільки вона була досягнута, ну побачимо. Тому що воно було спрямовано не лише Путіну, зрозуміло, як і будь-який відкритий лист, а і всім іншим, в тому числі і західним партнерам України, тому подивимося на їхню реакцію. Петро, послухайте, вось тое, што Пуцін назваў хамствам гэты ліст, і што адмовіўся і ад перамоваў, і ад спынення вагню, там, і ад сустрэчы, гэта чаканая рэакцыя. Гэтак і закладалася, што ён гэтак адрэагуе, і адпаведна, можа быць, ну, скіраваны ліст на іншую аўдыторыю найперш. Як думаеце? Ні, ну те, що така реакція буде, в принципі, було очікувано, хоча я не думав, що реакція буде настільки різкою. Я думав, що вони зроблять вигляд, що нічого не було, Путін скаже, що там треба це все вивчити і якимось чином там оформити відповідь, що відповідь потребує якоїсь там серйозного пропрацювання. Ну, коротше кажучи, почне і далі маніпулювати і гратися. Але очевидно, що його це все заділо, з якихось відомих лише йому причин. Тому він почав відповідати дуже різко, де-факто нівелювавши власну гру, яку він нещодавно вів, там дух Анкоріджа, Україна повинна виконати там якісь умови, вони готові на компроміси і так далі. Зараз він де-факто каже, що ні на які компроміси не готовий. Ну, добре, значить, в принципі, воно то і так було зрозуміло, але якби я не чекав, що Путін настільки відверто і прямо позначить свою позицію. Я все ж таки чекав, що він і далі буде маніпулювати і гратися в відповідні ігри. Спадар Петро, таксама вось наконт гэтага ліста вельмі шмат розных і экспертаў, і палітыкаў адрэагавала, і Макрон, і ў Берліне казалі, а таксама Дональд Трамп, зрэшты, таксама пра гэта казаў падчас брыфінгу ў Белым доме. Давайте паслухаем, вернемся да размовы. Прэзідэнт Зеленскі напісаў ліст прэзідэнту Пуціну. Ён хоча, каб яны сустрэліся ўдвух і абмеркавалі завяршэнне вайны ва ўкраіне. Бо лічыць, што вы занадта занятыя вайной у Іране. Ці мае ён рацыю? Не ведаю. Я рады, што яны, магчыма, вядуць размову пра сустрэчу. Думаю, мы адыгралі ў гэтым немалую ролю. Я добра разумею, да чаго вы ведзяце, але лічу, што было б выдатна, калі б яны сустрэліся. Яны мусяць вырашыць гэтае пытанне. Спадар Петро, ці Злучаныя Штаты ввогуле яшчэ нейкую ролю адыгрываюць у перамоўным працэсе сёння? Ну, вони де-факто оголосили, що переговорний процес зупинений за їхньої участі, і про це офіційно заявив Марко Рубіо, держсекретар США. Тобто, наскільки я розумію, зараз вони не розглядають якусь серйозну свою участь в цьому самому переговорному процесі, тому що якби цей переговорний процес не ведеться. Тобто офіційна позиція, яку, я так розумію, Марко Рубіо озвучив, що якби зараз немає умов, вони чекають, коли ці умови з'являться, коли там зараз сторони не готові до переговорів і все в такому дусі. Тобто очевидно, що на даний момент вони якби не готові
відігравати якусь більш серйозну роль, і тому, власне, і з'явилася оця вся концепція залучення до переговорів європейців, низки європейських країн, там, проведення переговорів саме за їхньої участі, а не американців. Ну, поки що тут теж не все зовсім зрозуміло, тому що там постає питання щодо представника європейських країн, хто це може бути, як його затвердити, який у нього буде мандат. Багато запитань залишається, ну, але в тому числі оця ідея щодо залучення європейців, це в тому числі і відповідь на де-факто вихід із даного процесу американців. Петро, паслухайце, яшчэ звяртаю увагу у гэтым лісце. Па сутнасці, празрысты такі намёк Уладзіміра Зеленскага на магчымасць бунту, путчу, перавароту ў Расіі. Там дастаткова лёгка гэта чытаецца. Ці можам мы гаварыць сёння пра тое, што Украіна пашырае геаграфію вось гэтых удараў па расійскіх тылах, не толькі па нафтабазах, заводах, вайсковых частках, але і па кулуарах Кремля? Ну, там, да, там таке, в принципі, можна прочитати, і, мабуть, Путін це прочитав, і, мабуть, це одна із причин, чому у нього трапилась така істерика, як сьогодні. Ну, в принципі, я думаю, що одна із задач, яка стосується, пов'язана з цим листом, полягає в тому числі і в тому, щоб в Росії теж про це прочитали, якби, і все в подальшому, що буде пов'язано з цією війною, що якби, ну, це пов'язано з тим, що Путін не хоче піти на абсолютно прийнятні, адекватні і навіть вигідні для нього умови припинення бойових дій. Тому що Зеленський прямо, знову ж таки, в листі пише, що от якби базова основа – це лінія фронту, від неї будемо проводити переговори, а це означає, що, в принципі, Путін міг би закріпити контроль над окупованою частиною України де-факто на якийсь абсолютно невизначений період часу. Тобто навіть це він міг би цілком собі закріпити, якби погодився зараз на безумовне припинення вогню, але він на це не погоджується. І, в принципі, тут головна ідея, я думаю, полягає в тому, щоб якби всі, кого так або інакше це буде зачіпати в Росії, ну, щоб вони якби бачили, кого за це треба питати. Я не знаю, наскільки це може реально справити якийсь відповідний ефект, чи не може справити якийсь відповідний ефект, але справді читається, що можуть бути в тому числі і відповідні дії особисто проти Путіна. Там я не пам'ятаю точне формулювання, там воно було таке достатньо цікаве, що це не погроза, це якби попередження, це якби, ну так от, що так може бути. Хоча в реальності це насправді виглядає як певна погроза. Тому це справді досить цікаво. Ну так, потому что фактично Владимир Зеленский заявил, что пытание не только бяспекі асобных людзей, а пытанне бяспекі самога Владимира Путина, пра што ён у гэтым пісьме і кажа. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Пятро Лешчук, палітолог і прафесор Кіеўскага нацыянальнага універсітэту, быў нашым гостем. Блогерка Вольга Такарчук пракаментавала нядаўнюю заяву Марыі Калеснікавай пра тое, што ў 2020 годзе тая змагалася не супраць Александра Лукашэнкі, а за людзей. З крытыкай гэткай фармулёўкі Вольга выступіла ў новым выпуску шоу «Мне толькі спытаць». Прапаноўваем вашай увазе фрагмент размовы, ну а цалкам праграму вы можете паглядзець на нашым YouTube-канале «Белсат Лайф». Апошняя заява Марыі Калеснікавай была пра тое, што ў 20-м яна змагалася не з Лукашэнкам, а з людзей. І ёй за гэта, у тым ліку ад цябе, дасталася вельмі шмат крытыкі. Чаму? Потому что это Оруэлл. Ну, война – это мир, свобода – это рабство, понимаешь, как? Мы выходили против Лукашенко. Против. Мы все выходили против, мы все голосовали против, мы все на наших маршах кричали против, мы все сказали ему «уходи», мы выходили против. И для меня это дикость, потому что что значит, я сражалась не против Лукашенко, а за свободу. Так у нас не может быть свободы, пока там Лукашенко. У нас не может быть свободной страны, свободных людей, свободных выборов, пока там Лукашенко. Значит, это в априори уже против Лукашенко.
А если ты за Лукашенко, ну, типа, пусть остается, но я за людей. А за каких ты тогда людей? За ебатик или за кого? Ну, за силовиков, за кого ты тогда? Потому что нормальные люди вышли и сказали: все, вали, нафиг ты нам не нужен, свой чемодан под мышку и чеши, мы сами разберемся в нашей стране. Вот тут ты нам уже. Это не против, это против. Ее долбить, долбить, долбить. А что долбить тогда? Кого долбить? Кого мы долбили в 2020 году, если не Лукашенко и его режим? Его режим. И поэтому для меня сейчас дико вот эта смена, там, я за людей, за свободу. Ну, нет, все. Свобода может быть у нас в стране в одном случае, когда не будет режима Лукашенко. Как у нас может быть свободная страна, пока там Лукашенко? Ну, то есть за 32 года мы не поняли, что не может быть свободной страны, пока там Лукашенко. Что должно еще произойти, чтобы до людей дошло? Что у нас может быть свободная Беларусь, свободные выборы, свобода слова, только когда мы уберем вот эту вот усатую нечисть, понимаешь, с нашей страны вместе со всей его шоблой вот этой вот. Если бы я тогда в колонии, стоя напротив Марии Колесниковой, услышала от нее вот эти вот слова, ну, для меня ничего бы не изменилось. Как политзаключенный, как человек стойкий и сильный, она бы для меня все равно осталась, понимаешь? Просто я и тогда, и сейчас я бы не согласилась с ее словами. И меня это просто возмущает, потому что, я же говорю, для меня это вот подмена понятий, абсолютная подмена понятий. Ну а цяпер настаў час прыгледзецца да жыцця рэгіёнаў Беларусі. Гэту сталую рубрыку мы рыхтуем разам з нашымі калегамі з Бэгамедыя. Жыхары вуліцы Прамысловай у Маладзечне пагрукаліся ў рэдакцыю край.бівай з просьбай звярнуць увагу на стан каля 200 метраў дарогі. Ну і гэты кавалак, што пачынаецца адразу за асфальтаванай часткай, пакладзенай летась, і заканчваецца каля мясцовай крамы. Застаецца без нармальнага пакрыцця. Пісалі ў службу замоўцы ліст, у адказ атрымалі абяцанне, што ў тэрмін да 22 верасня 25 года будзе праведзенае прафіляванне дарожнага палатна вуліцы з даданнем новага матэрыялу. Але з таго часу нічога не падсыпалі, толькі грэйдэр праязджаў, распавялі жыхары Прамысловай. Пакуль жа яны вымушаныя самастойна падкладаць камяні ўздоўж узбочын, каб машыны не з'язджалі на газоны ў дажджыстае надвор'е. У службе заказчыка жыллёва-камунальных паслуг Маладзечынскага раёна на запыт адказалі, што працы на ўчастку сапраўды запланаваныя. Паводле спецыялістаў бліжэйшым часам правядуць грэйдаванне дарогі, а больш капітальныя захады, уключэнне ўчасткаў у план асфальтавання разглядаюцца на наступны год. Такім чынам праблему прызнаюць, але паўнавартаснае рашэнне па сутнасці зноў адкладаецца. Ну што ж, а тым часам жыхарка Смалявіша апублікавала ў сацыяльнай сетцы Трэц відэа, на якім добра відаць і чутно, як з-пад зямлі б'юць, як артызіянскія гэтыя струмені вады у яе на падворку. Паводле аўтаркі роліка 2 чэрвеня яна патэлефанавала ў аварыйную службу, бо прарвала трубу. Адмыслоўцы прыехалі, паглядзелі і з'ехалі. Вада цячэ і нікому няма да гэтага справы, дзеліцца эмоцыямі жанчына. Паводка закранула вуглавы ўчастак суседзяў, падбіраецца да дамоў, а людзі вымушаныя выходзіць з лапатамі і будаваць самаробныя дамбы. Але самае сумнае. Патокі ўжо пачалі падмываць асфальт, які жыхары клалі за ўласныя грошы. Вада сыходзіць, а разам з ёю і ашчаджэнні людзей. У каментарах пад відэа аўтарцы параілі скарыстацца сістэмаю зваротаў. Людзі адзначылі ў аплікацыі або на сайце «Зварот.Бел». Пакідаеш зварот з відэа, хутка рэагуюць і вырашаюць. Праўда, як паказвае практыка, найхутчэй чыноўнікі рэагуюць менавіта на відэа ў сацыяльных сетках. Ну, а ў вёсцы Капцёўка майго роднага Гарадзенска раёну, цяпер там аграгарадок, мясцовае возера стала тэрыторыяй, дзе гаспадараць бабры, а не людзі. Жывёліны падгрызаюць прыбярэжныя дрэвы, руйнуюць берагавую лінію і перыядычна выходзяць на падворкі жыхароў. З пачатку года ў прыбярэжнай зоне ўжо прыйшлося спілаваць 7 дрэваў, паведамілі раённай газеце «Перспектыва» ў сельвыканкаме. І праблема гэтая з'явілася каля 2 гадоў таму.
Мясцовыя жыхары лічаць, што сітуацыю трэба рэгуляваць, інакш дрэваў на беразе можа не застацца. Аднак у сельскім выканкаме падкрэсліваюць, што без працэдурнага рашэння праблему не урэгуляваць. Сельскія ўлады звярнуліся ў таварыства паляўнічых і рыбаловаў. Там патлумачылі, што без дазволу Міністэрства прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя дзейнічаць нельга. Ва ўпраўленні па сельскай гаспадарцы і харчаванні гарадзенскага райвыканкаму паведамілі, што ўжо займаюцца гэтым пытаннем. Найбліжэйшым часам камісія чыноўнікаў абследуе берагі вадаёму, пасля чаго абяцаюць аператыўна скласці заяўку міністэрства на бяззбройны адлоў жывёл. Хаця ты ведаеш, Віталь, мне так трошки трывожна за баброў, улічваючы, што ў Беларусі ёсць каўбаса з мяса баброў. Дзякуем вам вялікі за сённяшні наш сумесны час, за вашу увагу. І таксама за галасаванне. Самы папулярны адказ: Лукашенка ввогуле нікога не любіць. Ну, вось такі ён. Дзякуй вялікі. Для вас працавалі сёння я, Валер Руселік, мой цудоўны, непараўнальны калега Віталь Бабін. Да хуткай сустрэчы. Да хуткай.